Гледзячы апошнім часам на працу беларускага міністэрства замежных справаў, узнікае пытанне: можа час яго распусціць, бо справаў тых замежных становіцца ўсё менш. Нашы чыноўнікі гавораць на мове ўсходняй суседкі, таму называюць гэта ведомства Міністэрствам іностранных дел. Але прыстаўка «іна» тут яўна лішняя. Справы сапраўды выглядаюць неяк дзіўна, хоць кіраўнік міністэрства лічыць інакш. Мы поддерживаем конструктивные отношения с подавляющим большинством своих партнеров на разных континентах. Відаць, міністр меў на ўвазе, што мы падтрымліваем адносіны з тымі, хто падаўляе свае народы. Таму ў такіх краінах асноўныя міністэрствы – гэта сілавыя, каб падаўляць. А Міністэрства замежных спраў служыць, каб псаваць адносіны з суседзямі. Сегодня мы под благовидными правозащитными предлогами наблюдаем попытку лишения Беларуси завоеванного ею за четверть века суверенитета, целенаправленную атаку на нашу независимость со стороны западных стран. Нашыя кіраўнікі так абараняюць наш суверэнітэт, што беларускае пытанне замежныя лідары абмяркоўваюць без удзелу кіраўніцтва Беларусі. Дарэчы, такое ўжо было ў гісторыі. 100 гадоў таму ў Рызе суседзі падзялілі Беларусь, не дапусціўшы нават беларускую дэлегацыю на перамовы. А праз 2 дзесяцігоддзі суседзі падобным чынам вырашылі лёс Польшчы. А цяпер дзень нападу на Польшчу рашылі зрабіць нацыянальным святам. Якое это отношение маюць? Не, это ж нешта надуманае, дуже не кстати. А мы іх не чакалі бальшавікоў. Краязнаўца ўспамінае, што вызваліцелі выглядае не дужа хвацка. Ідуць пехацінцы, на нагах абмоткі, анучы, акручаны аж да кален. Вот. Такога у нас ніхто не насіў, так не было. Такой адзення такога. Прайшло крыху больш за 80 гадоў, і нашыя кіраўнікі ўсвядомілі, што гэта быў дзень нацыянальнага адзінства. Даволі хутка дайшло, бо ў Расіі толькі праз 4 стагоддзі агледзеліся, што ў 17 стагоддзі іх палякі пакрыўдзілі. А віцебскі чыноўнік глыбокае нават у прыклад паставіў. Дата, на мой взгляд, выбрана справедливо и оправдана. Она действительно символичная. В результате освободительного похода Красной Армии в Западную Беларусь в одну нацию воссоединились восточные и западные белорусы. Мне импонирует символичный пример в Глубоком, где на площади 17 сентября с одной стороны стоит костел, с другой православная церковь, а площадь их объединяет. А паміж касцёлам і царквой на гэтай жа плошчы стаіць ізалятар часовага ўтрымання, у які садзяць і католікаў, і праваслаўных, і бязбожнікаў. Вось сапраўды ўжо сімвалічны прыклад. Толькі незразумела, чаму ўзялі менавіта дзень нападу. Можа, лепш было б дзень так званай перамогі ўзяць, тады ж і парад супольны ў Берасці зладзілі. Пасля гэтага столькі сімвалаў яднання стала. І турма ў Беразведчы, і тысячы пахаваных пад Улай, і безліч безыменных магілаў у Сібіры і Казахстане. Яшчэ адна функцыя нашага Міністэрства замежных спраў – выдаваць паперкі ў суды, што журналіст працуе без акрэдытацыі. Але гэта можна і роботу даручыць, бо людзі ўсё адно не глядзяць. Аднойчы ў падставы прыслалі паперу на майго бацьку, што ён працуе без акрэдытацыі. А ён памёр 40 гадоў таму. Ну а пакуль кіраўнік дыпламатычнага ведомства робіць новыя поспехі. То суседнюю краіну з пігмеем параўноўвае, то новую нацыянальнасць вынаходзіць. Та компания, которую вы, шведы, англичане, американцы, прибалты, украинцы и многие другие публично благодарили за содействие в эвакуации своих граждан в разгар пандемии. З такім поспехам можна і іншыя нацыянальнасці павынаходзіць. Закаўказцы, сярэднеазіяты. Можна, за прыклад, Міністэрства ўнутраных справаў узяць, якое піша «Лицо кавказскай нацыянальнасці». І тады нас дакладна чакае прарыў на дыпламатычным фронце. Я ледзь не забыўся на яшчэ адну функцыю міністэрства – ладзіць брыфінгі з закладнікамі. Што тут скажаш? Дажыліся. У нашае кіраўніцтва застаўся толькі адзін сябар – Расія. То можа ўжо пора МЗС перайменаваць у Міністэрства залежных спраў. Зміцер Лупач, Белсад.